Литературные ночи с Василем. Усіх вітаю. І сапраўды, літаратурныя ночы з Васілём і не толькі з Васілём. У нас у студыі зноў традыцыйна цудоўная артыстка Алена Баярова. Вітаю. Якая вельмі любіць беларускую літаратуру і вельмі любіць беларускіх літаратараў 20-30-х гадоў. Таму она не магла проста не з'явіцца ў нас тут. Таксама ў нас студыі за пультам гукарэжысэра выдатны гукарэжысёр Шыман. Цудоўны майстр гуку, майстр выдатнай электроннай музыкі. Перад гэтым была файная электронная музыка. Ён рабіў такія цудоўныя падводкі, так выдатна па-польску ўсё это гаварыў, што я проста зразумеў, мне трэба вывучыць польскую мову. Я ўжо тут хутка амаль год, а яшчэ не пачаў яе вучыць. Гэта сорам. Усё, буду выпраўляцца і буду вучыць. А ў нас сёння з вами адзін вельмі незвычайны, яркі, дзівосны і па-сапраўднаму праўдзівы, гераічны чалавек. Празаік. Просто, паэтам ён не быў, он быў празаікам, он быў дзеячам грамадска-палітычным, звалі яго Платон Галавач, і ён рэальна вельмі важны для нашай культуры. Пра яго, на вялікі жаль, памятаюць цяпер толькі асобныя нашы літаратуразнаўцы і гісторыкі літаратуры. Гэтага чалавека, як я сказаў, завуць Платон Галавач, але пра яго трэба ведаць усім нам. Чаму? Відаць таму, што ва ўсе часы не так шмат у нас было дзеячоў, якія пры самых жорсткіх таталітарных варункаў не баяліся быць сабой, не баяліся падтрымліваць іншых і не былі аслепленыя страхам. А як мы знаем, гэта так проста быць аслепленым страхам, нічога не бачыць і проста выконваць загады і ўсё. Нарадзіўся наш герой у 1903 годзе. Яму пару дзён таму назад споўнілася акурат 120 гадоў. Расстраляны быў трагічную ноч з 29 на 30 кастрычніка 37 года. І яго актыўная творчая дзейнасць акурат і прыпадае на канец 20-х гадоў і на 30-е гады. Менавіта той час, калі пачаліся партыйныя чысткі, якія затым перараслі ў рэпрэсіі супраць нашай інтэлігенцыі. У гэты страшны час, калі многіх ламалі фізічна, а іншых і маральна, менавіта Платон Галаваш ці не адзіны сярод нашых пісьменнікаў заклікаў менавіта да класавай чуласці, а не да класавай пільнасці. Бо ў той час, як вы памятаеце, якраз былі чысткі і ўсім казалі: будзьце класава пільныя, гэта вораг, гэта нацдэм, гэта хутаранец, гэта некі там адзінаасобнік, усіх трэба чысціць, усіх трэба арыштаваць. А Галаваш казаў: будьце чулымі, пастарайцеся ўбачыць у кожным менавіта чалавека. І ён дбаў менавіта, што самае важнае, не пра ўласны камфорт, а пра тых, хто не мог сябе ў тыя часы абараніць. І вось цікава, адкуль такая чуласць была ў нашага героя. Ён мог зрабіць выдатную палітычную кар'еру. І, дарэчы, шмат чаго дамогся. От уявіце, Платону Галавачу не было і 30 гадоў, а ён уже быў першым сакратаром ЦК Камсамола Беларусі, намеснікам наркама асветы БССР, рэдактарам трэцяй па значнасці ў Беларусі газеты «Чырвоная змена». Ён таксама рэдагаваў часопісы «Маладняк» і часопіс «Полымя рэвалюцыі». Дык чаму ж тады, у 31 годзе, ён падае заяву аб выхадзе з партыі? Чаму пакідае амаль усе свае пасады і стараецца засяродзіцца толькі на творчасці? Фактычна імкнецца схавацца ў творчасці. І чаму абараняў тых, каго абараняць у 30-е гады было небяспечна? Чаму, па сутнасці, ён не баяўся смерці? Хаця тады ўжо гэты танец смерці, пляска смерці акурат усё больш і больш разгаралася, усё больш і больш квітнела. І таму першая наша музычная кампазіцыя акурат і будзе называцца «Пляска смерці» Каміля Сен-Санса.
Платон Галавач нарадзіўся ў вёсцы Пабокавіча, якая знаходзіцца ў Бабруйскім раёне. Маленькая вёсачка. Рана застаўся круглым сіратою. Нікога блізкіх у яго не было. І дзяцінства натуральнага было вельмі цяжкое. І яму не хапала спагады, яму не хапала чуласці. Ён бачыў грубасць, ён бачыў эгаізм, ён бачыў смерць. Ён бачыў тое, чаго яму заўсёды не хапала, а яму не хапала дабрыні. Але што самае цікавае, жывучы ў такіх цяжкіх умовах, жывучы ў такіх нейкіх антыгуманных, можна сказаць, умовах, ён сам не ператварыўся ў такога злоснага чалавека. Не, наадварот. І яму тут, як ён сам спамінаў, дапамог паэт. Першы паэт, першы нацыянальны наш геній. І першы паэт, якога ён для сябе адкрыў, Янка Купала. Выпадкова ён знайшоў у хаце аднаго настаўніка томік Янкі Купалы. Раскрыў кніжку і ўбачыў там верш. Верш называўся «Над калыскай». Затым Галавач, які не памятаў сваю маму, не памятаў свайго тату, ён расказваў, што яму вельмі б хацелася, яму так уяўлялася, што менавіта вось гэты верш, гэтую калыханку мама яму спявала, мама яму казала, і таму ён не стаў злым, і таму ён не стаў эгацэнтрыкам, і таму ён не стаў злым на ўвесь свет, дзякуючы Янку Купалу, дзякуючы гэтай цудоўнай калыханцы, дзякуючы гэтаму файнаму вершу, які зараз вам прачытае Алена. Спі, маленькі мой сыночак, вочкам не міргні, свеціць месяца кружочак, ты ж аб долі сні. Спі і слухай песні гэтай, ды ўспомні, калі, спі, пакуль не знаеш свету, люлі-люлі, спі. Падрасцеш, да знаеш гора, попіваеш слёз. Твае сілы зломіць змора, спёка ды мароз. І спаткайся на свеце з няпраўдай, з людзьмі. Спі, сыночак, месяц свеце, люлі-люлі, спі. І гэта абсалютна праўда. Платон Галавач паспеў і папіць слёз, і шмат бачыў няпраўды, і шмат бачыў людзей, для якіх няпраўда гэта была іхнім другім жыццём, іхняй сутнасцю. Вось, і таксама праўда тое, што Купала яго натхняў яшчэ і тым, што ў Янку Купалу Платон Галавач адчуваў тое, што ён вельмі любіў увогуле ў сусветнай літаратуры. Гэта пачуццё трагічнага. Гэта пачуццё, менавіта такое арганнае, велічнае пачуццё трагічнага і журботнага. І гэтага пачуцця яму так затым не хапала ў савецкай беларускай літаратуры. Творчасць Янкі Купалы, як мы ведаем, была прасякнута такой думкай, што ўвесь наш свет – гэта пекла. І Янка Купала в вобразе яго лірычных герояў крычаў пра тое: «Мне балюча, з мяне жыўцом здзіраюць шкуру, наш свет жахлівы, наш свет, як фільм «Паўстаўшы з пекла», гэта жах!» Платон Галавач згаджаўся з Янкам Купалам, але ў сваёй творчасці быў іншым. У сваёй творчасці, у сваёй жыццёвай філасофіі ён спачуваў. Ён спачуваў насельнікам гэтае пекла. Ён спачуваў гэтым бедным людзям. Ён спачуваў гэтым бедным грэшнікам. У кожным грэшніку ён бачыў нешта добрае. Для кожнага Платон Галавач быў адвакатам, як і ў сваёй літаратуры, як для сваіх літаратурных герояў, так і ў жыцці. Ён спачуваў насельнікам пекла, спачуваў людзям, асабліва гэтак званым лішнім людзям, дэзертырам, папам, хутаранцам, партыйцам, якіх выгналі з партыі. Вось, але пакуль што на дварэ сярэдзіна 20-х гадоў. І Платон Галавач стараецца не сумаваць. Працы яму, маладому актывісту, хапае. Яшчэ ў 20-м годзе ён стварыў камсамольскую ячэйку ў роднай вёсцы, удзельнічае ў ліквідацыі непісьменнасці, арганізоўвае клуб, хату-чытальню, становіцца карэспандэнтам павятовай газеты «Камуніст», піша артыкулы пра жыццё вясковай камсамольскай ячэйкі і штодня рызыкуе, таму што тагачасныя апаненты савецкай улады, якія са зброяй хаваліся ў лесе, любілі пастрэльваць найбольш актыўных камсамольцаў. І некалькі разоў стралялі ў Платона Галавача, і некалькі разоў ледзь не загінуў, і гэта затым выявілася ў ягоных і творах.
Але, дзякуй Богу, ему шанцавала. І ён ішоў на павышэнне. Ужо ў 22 і 23 годах наш герой інструктар Барысаўскага павятовага камітэта камсамола. У 23-м уступае ў партыю, а з 28-га з'яўляецца ўвогуле першым сакратаром ЦК камсамола Беларусі. Это ж проста шчасце для маладого хлопца. У сярэдзіне 20-х ён пераязджае ў Менск, актыўна друкуецца і піша сваё першае вялікае апавяданне «Загубленае жыццё». І гэта ўжо першае апавяданне, якое было надрукаванае ў газеце «Савецкая Беларусь», яно мала абсалютны трагічны змест, яно мала абсалютную трагічную такую вось сутнасць. Гісторыя дзяўчыны, ад якой адракліся бацькі, таму што она зацяжарыла ад маладога Непмана, ад якой адракліся гарадскія сябры, якая нікому не патрэбна, ні багатым, ні бедным, і таму яна гіне, атруціўшыся. Это было нешта новае. Это быў не савецкі твор, это быў твор у стылі грэцкіх трагедый. У 26-м годзе Платон Галавач заканчивае камуністычны універсітэт. І там ён знаёміцца з чалавекам, які адыграе яркую і вельмі неадназначную ролю ў яго жыцці. Гэта быў Лукаш Бендэ. Яркі, харызматычны, такі па-мефістофелеўску разумны чалавек, які сапраўды для Платона Галавача быў спярша лепшым сябрам, а затым быў сапраўдным д'яблам. І калі мы гаворым пра нешта інфернальнае, то, безумоўна, тут нас падтрымае арыя камандора з оперы «Дон Жуан» Моцарта. Non l'avrei mai creduto, ma sarò quel che potrò. Leporello un'altra cena, sa che subito si porti. Oh patron, siam tutti morti. Anche dico
cordoni viltate, cacciato mai sarà. Risolvi, a tar risolta, verrai, di no, di te di no, o ferme il cuore intento, non ottimar, verrà. Dammi la mano in tegno. Eccola! Ahimè! Ma sai, ti tengo a questo mai. Senti di calciare. È l'ultimo momento. No, che io non mi pento. Tanto e non tanto a me. Senti di sera. E dove che hai fatturato? Senti di no. Дон Жуан загінуў, за ім прыйшоў камандор і сказаў: за твае грахі, за тваё жахлівае жыццё, калі ты падманаваў жанчын, падманаваў іх мужоў, за ўсё гэта, за тваю пустату ты павінен загінуць, ты павінен трапіць у пекла, цябе д'яблы павінны раздзіраць. Тое ж самае трэба рабіць і з ворагамі нашай рэспублікі, і з ворагамі нашай Беларусі. Так казаў Лукаш Апанасавіч Бэнда свайму лепшаму сябру Платону Галавачу. Ён гаварыў: ты паглядзі, колькі ў нас ёсць ворагаў. Наша савецкая ўлада, она вельмі слабая, а вакол ёсць шмат розных так званых нацыянал-дэмакратаў. Ёсць тыя, якія глядзяць у бок БНР, у бок Еўропы, у бок таго, з-за чаго мы можам загінуць. І ты павінен, Платон Галаваш, мяне падтрымаць. Мы павінны разам змагацца супраць ворагаў. Нашы ворагі, як бы гэта жорстка не было, павінны, як той Дон Жуан, згінуць у пекле, каб адрадзілася моцная, савецкая, яркая, наша з табою Беларусь, за якую мы змагаліся, за якую мы рызыкавалі на грамадзянскай вайне, за якую мы пралівалі сваю кроў. Так гаварыў Лукаш Бэнда свайму сябру, той чалавек, які становіцца ў канцы 20-х гадоў адным з самых пагрозлівых беларускіх крытыкаў. І не проста крытыкаў, а ідэолагаў, змагароў супраць нацдэмаў. І ён змог, гэты бязлітасны вораг, супраць нацдэмаў, так званых нацыяналістаў і іншых ворагаў савецкай улады, ён змог зрабіць так, каб Платон Галавач падпаў пад яго ўплыў. А то як жа іначай? Як і ягоны сябра, наш герой пачынае бэсціць і расейскамоўных класікаў Фета, Бальмонта, Ахматаву, называючы іх адрыжкамі мінулага, і вядзе найбольш ярка крыжовы паход супраць першага беларускага элітарнага літаратурнага аб'яднання ўзвышша, дзе асабліва дастаецца паэту Язэпу Пушчы, з якога Платон Галавач пагражае сарваць маску, за якой хаваецца, безумоўна, класавы вораг. Але доўжыцца падобнае нядоўга. У адрозненне ад Лукаша Бэнда роля пракурора аніяк не стасавалася з далікатнай душою Галавача, які бачыць, ён паступова пачынае бачыць, што вакол рэальна шмат несправядлівасці, але вінаватыя тут не Язэп Пушча, не Уладзімір Дубоўка, не Уладзімір Хадыка, вінаваты не так званыя нацдэмы, а страшна падумаць, вінаватыя дзеячы партыі, вінавата, магчыма, нават сама партыя. На старонках сваёй газеты «Чырвоная змена» Галавач пачынае з канца 20-х гадоў пісаць, напрыклад, што палітвучоба толькі шкодзіць. Ён кажа, што палітвучобай мы часта сушым людзей, а не рэвалюцыянераў з іх выхоўваем. Мінулую барацьбу рабочых і сялян выкладаем суха, схематычна. І это ён піша ў сваім артыкуле вынікі ўсебеларускага і ўсесаюзнага з'езда ў камсамола.
за 28 год. Ён засмучаецца тым, што савецкі ўрад, савецкія партыйцы забываюцца на патрэбы вёскі і з болем у сэрцы піша, што трэба развіць і палепшыць гаспадарку. Гэта ёсць моцнае жаданне і ў сялянстве, і ў беднаты. Але ў нас яшчэ шмат непаваротлівасці, неарганізаванасці ў працы. І пасля аднаго са сходаў мне, кажа Платон Галавач, мне кажа адзін стары селянін, што ў наш куток рэдка людзі заходзяць. За колькі год першы раз агранома бачым і просім яшчэ, каб ветэрынар хоць калі-небудзь прыехаў. Платон Галавач пачынае з канца 20-х гадоў казаць пра тое, што партыя з абыякавасцю глядзіць на простага чалавека. Партыі, па сутнасці, пляваць на простага чалавека. Гэта мы бачым у яго публіцыстыцы. Гэта мы бачым і ў яго прозе, пра што паговорым пазней. Але паралельна з гэтым перараджэннем у Платона Галавача пачынаецца іншае перараджэнне. Ён узбагачае сваё асабістае жыццё тым, што ў яго, у гэтага прыгожага сумленнага дзеяча, з'яўляецца выдатная Ніна Вечар. Спадарыня Алена вельмі захапілася гэтай дзяўчынай, таму яна вам зараз пра яе раскажа. Ніна Вечар была вельмі прыгожая, мела доўгую светлую касу і вытанчаны твар. Яны сябравалі яшчэ ў школьныя гады, калі вучыліся разам у гарбацевіцкай школе. Сам Платон нарадзіўся і жыў у той час у суседніх Пабокавічах, але адну з першых камсамольскіх груповак стварыў у гарбацевіцкай школе. Пасля школы Ніна вучылася ў тэхнікуме, атрымала дыплом меліяратара. І затым у 1927 годзе яна пераехала ў Менск да Платона, і яны пачалі жыць разам. Так, яны жылі разам. Ніна працавала ў доме ўраду, а Платон Галавач рабіў, як тады здавалася, паспяховую кар'еру. І ў жыцці ў яго усталёўваецца нейкі час гармонія і суладдзе. Тая гармонія і суладдзе, якую мы чуем, напрыклад, вось такой вось музыцы Моцарта, якую зараз нам пан Шымон паставіць. Моцарт! Канцэрт для піяніна, фартэпіяна.
Але нядоўга Моцарт у нас іграў, і нядоўга Платон Галаваш радаваўся і цешыўся. У 1929 годзе пачынаецца нешта ненармальнае. Спярша гэта ненармальнае называецца партыйная чыстка. Затым гэтая партыйная чыстка паступова перарастае ў агрэсіўную вайну супраць нацыянальна арыентаванай інтэлігенцыі. І рэй у гэтай вайне, як вядома, вядзе Лукаш Бенде. Галавачык, як казаў раней, спярша падпадае пад яго ўплыў, але неўзабаве разумее, што тут творыцца штосьці зусім не тое. І гэтае разуменне, што творыцца нешта не тое, вылілася ў яго ў напісанне адной з самых знакавых аповесцяў, якую ён так і назваў «Вінаваты». І выйшла гэта аповесць асобнай кнігай у 30-м годзе. Это вельмі сімвалічна. 30-й год – гэта год, калі адбылася менавіта першая хваля рэпрэсій супраць нашай інтэлігенцыі. Это той год, калі летам былі арыштаваны Владзімір Дубоўка, Язэп Пушча, Владзімір Жылка, Максім Гарэцкі і многія іншыя. Менавіта тады выходзіць аповесць «Вінаваты». Платон Галаваш перадаў праўдзівы вобраз савецкай сістэмы. Ад галоўнага героя, былога савецкага чыноўніка, падчас чысткі адвярнуліся таварышы. Ён стаў нікому не патрэбны, яму не вераць, ён непрыкаяным бесхацінцам бадзяецца па непрытульнай Беларусі і сутыкаецца з халоднай абыякавасцю. Тут Галавач адзін з першых паказаў, як лёгка савецкая сістэма выкідае і пазбываецца непатрэбных ёй людзей, як адзін асобна ўзяты чалавек нічога не варты і не здольны даказаць сваю відавочную невінаватасць. Ну і, безумоўна, калі эта аповесць выйшла, то на Платона Галавача накінуліся. І накінуліся, безумоўна, ў першую чаргу яго сябры-пісьменнікі. Адзін з кіраўнікоў БелАП, это Беларуская асацыяцыя пралетарскіх пісьменнікаў. Дык вось, адзін з гэтых сяброў, Міхась Лынькоў, у артыкуле «Заваяўнічую партыйнасць у пралетарскай літаратуры і мастацтве» пісаў: «Гэтая аповесць «Вінаваты» была пэўным ідэалагічным зрывам на творчым шляху пісьменніка. У чытача ўзнікае спачуванне да героя аповесці, выключанага з партыі за тое, што яго бацька ў свой час быў ахраннікам пры цары. І справа не ў тым, піша Лынькоў, вінават ці не вінават. Герой, ведаў ён пра мінулае свайго бацькі ці не ведаў, ды нават калі бы не ведаў гэтага мінулага, ніякім чынам не апраўдваецца ўвесь цёплы спачувальны тон пісьменніка да героя, тон, які выклікае сімпатыі да пакрыўджанага партыяй чалавека». Галавача ўжо і раней упікалі за падобную спачувальнасць. Калі ў 27-м годзе выйшла яго першая кніга, зборнік апавяданняў «Дробязі жыцця», крытык і мовазнаўца Мікола Байкоў, якога Владзімір Дубоўка публічна называў «Байкуша», дык вось, Байкоў лаяў Галавача за тое, што, цытата, «ценевыя бакі блізка, што зусім засяняюць светлыя з'явы рэчаіснасці, блізка, што не выяўляюцца дадатныя бакі камуністычнага будаўніцтва ў вёсцы. Няможна ў працягу бітых 6 гадзін чытання кніжкі даваць толькі ценевыя бакі нашай рэчаіснасці і толькі на 2-3 хвіліны выводзіць на сцэну ідэальных прадстаўнікоў новага ладу». І ў гэтым яго абвінавачвалі многія іншыя. І паэт Андрэй Александровіч, і паэт Пятро Глебка, і згаданы ўжо Міхась Лынькоў, і многія. А Галавача гэта не спыняе. У тым жа 30-м годзе выходзіць яго яшчэ адзін зборнік пад назвай «Хочацца жыць». Таксама вельмі такая, ведаеце, у 30-м годзе, калі людзей арыштоўвалі, а многія гінулі, як, напрыклад, Ігнатоўскі, ён скончыў жыццё самагубствам в канцы 30-го года. Купала ледзь себе не забіў. Дык вось, гэта назва «Хочацца жыць нармальна, хочацца жыць без гэтага дыктату». Вельмі сімвалічная назва. Дык вось, тут ён напісаў апавяданне «Уцякач». Уцякач, і ў гэтым уцекачын абараняе беднага чырвонаармейца, былога селяніна, які баіцца смерці і таму уцякае з чырвонай арміі. І што чакае яго? Безумоўна, у фінале яго чакае расстрэл. Ось паслухайце гэты самы фінал. Дарога. Абапал густа стаяць стромкія хвоі. У гары гул не сціхаючы, роўны, ціхі. А там яшчэ вышэй чыстае глыбокае неба. Дзе-нідзе праплывае кавалачак белай хмаркі пушыстай і зноў чысты бязмежны прастор.
У такую пору прыемна думаць аб жыцці, хочацца жыць. Між хвой два чырвонаармейцы канчаюць капаць яму. Капаюць моўчкі, спяшаючыся. На другім канцы дарогі шэрагам стаяць узвод узброеных чырвонаармейцаў. Стаяць вольна, перакідваюцца асобнымі словамі, больш маўчаць, кураць. Зусім у баку асобна яшчэ двое чырвонаармейцаў з вінтоўкамі напагатове, і між іх Павел Голуб у шынялі, без зброі, маўчыць. Да балючасці углядаецца кудысьці ў глыб лесу, хоць нічога там не бачыць. Ён ведае, дзеля чаго яму капаюць яму, што гэтыя вось чырвонаармейцы, з якімі ён разам ляжаў у акопах, будуць яго расстрэльваць, што хутка яго ў гэтай яме закапаюць, і тады ўсяму канец. Хацеў зразумець гэта, але нічога не выходзіць. У думках была пустэча, у галаве і ў грудзях ад уяўлення блізкай смерці некая была такая тупая балючасць. Таварышы на яго злосна пазіраюць. Ён разумее, завошта, і не сярдуе на іх, не глядзіць на іх, баіцца сустрэцца з поглядам суседа па акопу. Каецца ў думках, што ўцякаў, мог аб не баяўся і заставаўся тут, дык жыў бы, а так... У гары плыве цягучы роўны гоман. Гулка стукае дзюбай аб хвою дзяцел. Недзе далёка кукуе зязюля, не сціхае. На вочы нагортваюцца слёзы. Голуб абцірае іх рукой. Вартавы бачыць гэта і адварочваецца ў бок. Утыркнулі ў свежы пясок жалезнякі, чырвонаармейцы адышлі. Нехта скамандаваў Голубу ісці да ямы. Ён падышоў, павярнуў твар у бок ад таварышаў. Ужо ні аб чым не было думак. Быў толькі страх перад блізкай смерцю, які як бы засланіў сабой усё, і тупая балючасць ныла па ўсім целе. Калі камісар пачаў гаварыць чырвонаармейцам аб справе дэзерціра Паўла Голубя, а потым чытаць пастанову вайскова-рэвалюцыйнага трыбунала, Голуб выпадкова глянуў сабе пад ногі на жоўты сыры пясок, яскрава уявіў усё, што павінна адбыцца праз некалькі хвілін. І страх, яшчэ большы страх, як дагэтуль, заўладаў ім, схаваў усё цела. Захацелася крыкнуць таварышам аб сваёй здрадзе, кінуцца ім у ногі, прасіць літасці, абяцаць да канца заставацца на фронте, але ногі нібы ўраслі ў зямлю. Язык не мог зварухнуцца, і толькі губы шапталі словы, чутныя толькі для самога сябе. Братцы, братцы, я ж не хацеў, я не мог, мучыла мяне смерць, мучыла мяне смерць. Не сціхае ў гары ціхі голас, не сціхае зязюля, кукуе камусьці доўгія гады. Халоднымі цяжкімі кроплямі падаюць мазгі словы прысуду. Цяжэе тулава, ўсё болей урастаюць у зямлю ногі, страшны боль сціскае галаву. Чуў апошнія словы прыгавору, чуў злосныя словы таварышаў, але стаяў ужо як спаралізаваны, толькі адчуваў, што на твары выступіў халодны пот, сціхла. Пачулася кароткая каманда. Хацелася ўзняць вочы, глянуць на таварышаў, каб убачылі, каб зразумелі, што ён каецца, але галава быццам налітая волавам не ўздымаецца. Апушчаныя ўніз вочы бачаць перад сабою бліскучыя канцы цэлага шэрагу штыкоў. Пачуў апошнюю каманду. Перад вачмі замітусіўся цёмны туман. Нешта балюча стукнула па нагах у грудзі, узмахнуў рукой. З грудзей з самай глыбіні вырваўся і застыў на губах крык, а зямля і хвоі чырвонаармейцы задрыжэлі, загісталіся і зніклі ў тумане. Як жа крытыкі накінуліся і на гэтую аповесць. Адзін з нямногіх, хто падтрымаў Платона Галавача, быў Янка Купала. Янка Купала ў гэтым 30-м годзе, Янка Купала, які сам сябе хацеў адправіць на той свет, Янка Купала, які ляжаў хворы, прачытаў гэтую аповесць, он убачыў там свой лёс, ён убачыў лёс кожнага з нас, ён убачыў, што гэта такое, калі цябе твае ж адпраўляюць на смерць, калі ты становішся непатрэбным гэтай краіне. Ён убачыў гэта, і ён падтрымаў Галавача, ён сказаў: ты сёння наша сумленне. Жонка Платона Галавача пра гэта згадавала. Янка Купала бачыў у творчасці Платона праўдзівае выяўленне таго пякельнага часа, у якім яны жылі. Адных арыштоўвалі, другіх маральна ламалі, кагосьці паралізаваў страх, кагосьці ап'яняла ўлада і магчымасць расквітацца з канкурэнтамі ў літаратуры. У Янкі Купалы ў гэтым жа годзе выходзіць кніга «Адцвітанне». Платон любіў цытаваць загалоўны верш з гэтага зборніка. «Не шасцяць каласы, звон не валіцца з касы,
Не кладуцца ў стог пласты, толькі сыплюцца лісты на яловыя кусты, на сухія верасы. Не іскрыцца ні базор, не цвіце трава чабор, не цыгліць птушыны стан, толькі поўзае туман. Вецер б'е ў нямы курган, шапаціць імглісты бор. Змога вольная снуе, вочы ўставіўшы свае. То галубне, то пужне, сэрца б'ецца ў паўсне, думка сэрцу аб вясне, здрадны голас падае. Так, здрадны голас падае, але Платон Галавач яшчэ спрабуе. Ён спрабуе верыць. Ён у 30-м годзе едзе ў вёску, едзе дапамагаць праводзіць калектывізацыю. Ён нават не здагадваецца, што яго чакае. Ён яшчэ спадзяецца на пабудову новага, гарманічнага, ідэальнага свету. Ён спадзяецца на тое, што ўсё будзе як мае быць. Ён спадзяецца. Платон Галавач вяртаецца з вёскі не ў такім прыўзнятым настроі, у якім Дворжак ствараў сваю сімфонію нумар 9, якую мы толькі што слухалі. Не, Платон Галавач вяртаецца ў вялікім засмучэнні. У лісце да свайго сябра Лукаша Бэнды ён піша, што адбываецца на вёсцы не калектывізацыя, а раскалектывізацыя. Сялянам выходзяць непатрэбны калгасы, яны ўцякаюць адтуль. Для Галавача гэта нейкі шок. Ён бачыць, што для сялян гэта пакута, гэта жах. І ён піша раман. Ён піша раман «Спалох на загонах». Першы вялікі твор пра арганізацыю калгасаў і ўвогуле першы айчынны твор, які паказвае, што калектывізацыя прыводзіць да катастрофы. І Галавач на гэтым не спыняецца. Праз год, у 1931 годзе, ён выходзіць з партыі. Ну, як быццам бы дзеля таго, каб цалкам аддацца творчасці, але на самай справе тут варта дадаць, дарэчы, што ніхто з тагачасных пісьменнікаў беларускіх, ніхто з нашых дзеячоў у 60-е, 70-е гады дабравольна партыю не кідалі. Для гэтага была патрэбная вялікая мужнасць. Патрэбна была вялікая мужнасць, і каб дапамагаць тым пісьменнікам, якіх абвінавачваюць праўладныя крытыкі, той жа Бэнда, з якім Галавач усё больш і больш аддаляецца. Галавач ратаваў, напрыклад, Яна Скрыгана, калі на яго напусціліся гэтыя вось крытыкі за нарысы Скрыгана пра заводы. Скрыгана абвінавацілі ў шкодніцтве, і Галавач умяшаўся і дапамог яго, адваяваў. Платон Галавач натхняў выдатнага паэта Масея Сяднёва, і Сяднёў згадаваў пра той час так: «У маёй душы спелі вершы, якіх бы ніхто ніколі ў той час не надрукаваў. Больш таго, прачытаць іх каму-небудзь было б вар'яцтвам. Аднойчы ўсё ж прачытаў свае творы паэту-камсамольцу Аркадзю Куляшову. Куляшоў даў мне рэцэпт. Табе, братка, трэба лячыцца. Ты захварэў на небяспечную хваробу.
Як апечаны я пайшоў ад яго. Праз некалькі хвілін я прачытаў гэтыя вершы Платону Галавачу. У яго я знайшоў падтрыманне. У маіх вершах Платону Галавачу спадабалася узвышанае, журботнае. У яго было такое перакананне, што мастак без гэтага як без душы. І ў гэты самы час Платон Галавач, будучы ўжо жанатым чалавекам, дык вось, ён нечакана яшчэ раз закахаўся. У гэты змрочны час у душы яго гучала, можна сказаць, вось гэта вось мелодыя Пахельбеля, канон рэ-мажор. Ягонай каханай была студэнтка-медык Яўгенія Каплунова. Паводле яе ўспамінаў, Ён часта прыходзіў да мяне на вуліцу Ленінградскую ў інтэрнат Беларускага медыцынскага інстытута. Пры кожнай сустрэчы казаў: «Тваё месца ў літаратуры, а не ў медыцыне, дзе ты выпадковы чалавек». Дзякуючы Галавачу я перавялася ў педагагічны інстытут. Ён пісаў мне лісты. Я прыехаў ад вас позна ўвечары, але не адразу пайшоў дадому. Я доўга блукаў па вячэрніх вуліцах Менска, спадзяючыся спаткаць вас у людскім натоўпе. Між тым наступіла ноч. Чуліся далёкія, глухія раскаты грому. Не памятаю, як я прыйшоў дадому. Я адразу прыпаў гарачым ілбом да шыбы ваконныя, бо за вакном рабілася нешта дзіўнае. Усё неба абгарнулася чорнай хмарай, па якой бясконца палыхае навальнічны агонь з грознымі выбухамі грома. І мне хочацца крычаць гэтай начной навальніцы нешта дзёрзкае сваё, што прывезена мной адтуль, ад вас. І яшчэ хочацца мне, каб вы былі тут, разам са мною, каб у гэтую бурную ноч я змог сказаць вам тое, з чым паехаў ад вас моўчкі. У гэты ж час Галавач не кідаў сваю жонку і жыць не мог без сваіх дзяцей. Жыццё ў яго было раздвоеным, але ён не мог без гэтых абедзвюх жанчын. У творчасці ён хацеў вырвацца з пралетарскага гетта беларускай літаратуры. Ён пачаў пісаць раман пра прыстасаванцаў ад літаратуры, раман гэты назваў «Ён». Ён задумываў раман пра сучасную інтэлігенцыю і вялікі твор пра Кастуся Каліноўскага. Галавач расчараваўся ў сваіх былых сябрах, расчараваўся у Бэнда, які крыўдзіў цудоўнага празаіка Сымона Баранавых і паэта Владзіміра Хадыку, крыўдзіў, зарэзаўшы іх рукапісы і не выпусціўшы ў друк іх кнігі. Не хаваючыся, Галавач крытыкуе соцрэалізм і адчувае, што за ім сочыць, што звужваецца кола і наперадзе чакае некая змрочная няпэўнасць. У 1936 годзе арыштоўваюць Яўгенію Каплунову. Пазней яна згадывала: «Якая нячыстая сіла пагнала мяне з медінстытута на літфак і згубіла ўсё маё жыццё. Вось так я прыйшла на сваю пагібель. Літаратара з мяне не атрымалася, а выйшла пакутніца. Адной з прычын арышту сталі сяброўства і перапіска з ворагам народу Платонам Галавачом».
Ад сваіх паказанняў, выбітых падчас допытаў, Евгения адмаўлялася. На судзе 2 кастрычніка 1937 года яна заявіла: «Я адмаўляюся ад падпісаных на следстве паказанняў. Следчыя абвінавачвалі мяне ў нейкіх сувязях з Платонам Романовичем Галавачом, былым сакратаром ЦК Камсамола Беларусі, добрым і справядлівым пісьменнікам. Ён зусім не вораг народа, як гэта хацелі сцвердзіць следчыя». Але ў 1937 годзе яны прыйшлі і за Галавачом. Ён быў арыштаваны 11 жніўня 1937 года ў Менску па адрасе вуліца Маскоўская, дом 8, кватэра 34. Падчас ператрусу следчыя канфіскавалі 67 сшыткаў рукапісаў. Сярод іх быў і раман «Ён». Станіслав Петрович Ушкевіч спамінаў: «Платона Галавача і Васіля Каваля я бачыў апошні раз 3 кастрычніка 1937 года. Іх правялі сведчыць супраць мяне. Скатаваны і знясілены Платон Романович доўга маўчаў. Нарэшце загаварыў: «За мной няма ніякай віны, як таксама і за кожным з нас», сказаў і заплакаў. Перад судом Галавач пакінуў камеры запіску: «Таварышы, даруйце, калі чым вінаваты перад вамі. Гісторыя яшчэ скажа праўду пра нас. Платон». 28 кастрычніка 1937 года суд тройка НКВД асудзіла яго як арганізатара тэрарыстычнай групоўкі і за правядзенне нямецка-фашысцкай дзейнасці прысудзіла яго да вышэйшай меры пакарання з канфіскацыяй маёмасці. Расстраляны быў праз некалькі гадзін пасля прысуду. А сям'і было абвешчана, што памёр наш герой 25 снежня 1944 года ў лагеры ад параліча сэрца. Рэабілітаваны быў 25 ліпеня 1956 года. Праз год выйшаў 3-томнік выбранага. Поўны ж збор твору так да гэтага разу і не друкаваўся. Сёння гэты пісьменнік, на вялікі жаль, амаль цалкам забыты. Завяршыць нашу перадачу хочацца песняй Владзіміра Мулявіна на вершы любімага паэта нашага героя, на вершы Янкі Купалы. «А хто там ідзе?» Спадзяюся, што калі-небудзь з проста пашпартных беларусаў мы станем тымі беларусамі, пра якіх так марыў Янка Купала, пра якіх так марыў Платон Галавач. А для вас працавалі Васіль Ранько-Майсюк, Алена Баярова і цудоўны гукарэжысэр Шымон. Слухаем песняроў «А хто там ідзе» і заставаемся разам. На руках крови, на ногах лаптях. Свою кривду, свою кривду, свою кривду. А чаго ж чаго захацелася ім пагарчаным вепкім, сляпым, глухім людьми звацца, людьми звацца, людьми звацца, людьми звацца, людьми звацца, людьми звацца.
Літаратурныя ночы з Васілём.